Вітаю, Люци! Нарешті ми працягваем праходзіць Kingdom New Lands. Напэўна, гэта ўжо другі наш востраў. На жаль, не было часу записывать новыя серыі, таму вось так. Так, наколькі я памятаю, у нас все добра. Тыпу, войскі ёсць, грошы ёсць. І быццам бы мы павінны тут перамагаць. Але лепш умацаваць яшчэ штосьці. Так, катапульта ёсць. Жабракі, мне не хапае жабракоў, я згадаў. У мінулы раз. Мне вельмі не хапала жабракоў. Тыпу, з войскам быццам бы ўсё больш-менш добра, а вось жабракоў малавата. Так, быццам бы не падаюць. Хто тут у нас ёсць? Дзесьці побач павінна была быць вёска. Ну, адносна побач зноў жа. Так, ужо робіцца цёмна. Таму лепш крыху адступіць. Так, увогуле, не памятаю, я ўжо зусім не памятаю, дзе я скончыў, на чым я скончыў. Але прыемна здзіўлены, што засталіся грошы. Так, фермеры, наколькі я памятаю. Оу! Бачылі? Вось зараз. Дошка проста ў ваду скінулася. Блін, сумна. Так, давайте, хлопцы. Чамусьці мне здаецца, што яны хочуць больш грошай з мяне струсіць, чым у мінулы раз. Ладно. Трэба будзе ўсё вельмі добра ўмацаваць. І пашукаць жабракоў. Боже, колькі грошай. Я згадаў, чаму мне патрэбна было шмат жабракоў. Справа ў тым, што калі мы ўжо будзем плыць на караблі, частка маіх войскаў пабяжыць на яго. І пакуль карабль даплыве, тыпу, сам карабль, ён быццам бы здольны абараняцца. Вось, ну, то бок на яго не будуць кідацца. А вось наш замак застанецца без большай колькасці войскаў. Таму прыйдзецца адразу рабіць вялікі запас жабракоў і ўвогуле абаронцаў замкавых і астатніх. Так, зараз паглядзім, як мы стрымліваем. Ці хапае нам яшчэ вось гэтых каменных муроў? Ці трэба іх яшчэ лепш зрабіць? Ну, давайте. Так. Блин. Ой-ой-ой, катапульта выдатна стрельнула. Можна... Вось дзе вы. Так, хлопцы, давайте. Дадому. Дадому. Не памятаю, што гэта. Але хай будзе, правильно. А, лук, напэўна. Гэта штосьці звязана з дамагам. А вось гэта, напэўна, з раслінамі, так? О, не, дзякуй. Так, вельмі цікавая прапанова, але ў нас столькі грошай няма. Каб іх проста дзесьці тут пакінуць. Вось партал, адкуль яны пойдуць. Конь, трымайся. Яшчэ крыху. Магчыма, там ёсць куфар з золатам. І ўвогуле трэба ведаць, у які бок я буду плыць. Ага, у гэты бок. Добра. І не памятаю, ці здольны карабель зламаць вось гэты партал. Мне чамусьці здавалася, што была такая магчымасць. Ну, пакуль яны плывуць, яны адстрэльваюць саміх прывідаў, якія на нас нападаюць. І, тыпу, яшчэ можуць абстраляць гэты партал. Але гэта не дакладна. Дарэчы, у нашай суполцы, ну, то бок прышпільныя коміксы, раптам хтосьці не ведае,
Зараз вядзецца пошук мастака. Тыпу я планую калі-небудзь стварыць візуальную навелу на беларускай. Вось. Тыпу агульны сцэнарый ўжо ёсць, даволі добры. Засталася толькі... О, я забыл за тебе. Засталася толькі вось зрабіць выявы. Ну, персонажам. Так, грошыкі. Вось ён мне грошыкі зараз дасі. Персонажаў, заднікі, але хутчэй за ўсё заднікі. Мы так будзем шукаць дзе-небудзь. Па інтэрнетах. І вось падобнае. Так, зрабіць адразу абаронцаў. І некалькі будаўнікоў. Все, добра. Жабракі павінны дайсці. Так, мы яшчэ можам палепшыць нашу ратушу. Яна будзе больш. Опа, сюды. Так, все, уцекаем в замок. Ну так, конечно, уцекай. Шкада, што не грабіць адразу некалькі катапульт. Быццам бы і адна спраўляецца, але чорт іх ведае. Не памятаю, ці ёсць там нейкія велізарныя прывіды. Ну, то бок нейкія прям жорсткія. Спадзяюся, што не. Яшчэ мяне напружвае кожны раз вось гэты чырвоны месяц. Вось ён там. Мне здаецца, што будзе штосьці дрэннае пад яго. Зараз паглядзім. Так, одна маска, две маски. О, мінус одна. Іх сапраўды шмат. Што б я рабіў без катапульты, я нават уявіць не магу. Так, ну муры пакуль што трымаюцца. Значыць, штосьці дадатковае з імі рабіць не трэба. О, яшчэ грошыкі. Выдатна. Пакуль што на ўсё хапае. Так. Ой-ой-ой-ой. Гэта яна ўпала ці не? Вось гэтая дошка. Там, дзе я стаю. Спадзяюся, што не. Зараз убачым. Ух, не ўпала. Добра. Так, гандаль. Ва, якая прыемная музыка. Не ведаю, што рабіць з гукам. Я быццам бы і раблю гук гульні менш. У самой гульне гэта амаль мінімум. Вось. І тыпу праз прогу. Калі записываю, таксама раблю менш. Але колькі не гляджу на запісу, ўсё адно мой голас, ну, у лепшым выпадку, такі ж па гучнасці. Спадзяюся, гэта серыя будзе лепш. Увогуле спадзяюся, што атрымаецца прайсці гэты востраў ужо зараз. Але, блін, мы яшчэ нават каркас не пачалі будаваць. Ой, наадварот. Толькі вось, збудавалі каркас наадварот. Блін, упала. Так, жабракі. Дзе жабракі? А, згадаў. Яшчэ некалькі жабракоў. Колькі іх тут? 1, 2. Сюды, малады. Так, каго нам патрэбна рабіць? Гэтых. Цішыну. І лука ўжо 3 штукі ёсць. Так, хто халтурыць? Сустрэну жабрака без зброі? Я не ведаю, калі б тут было можна, я б яго з вёскі пагнаў. З каралевства, прабачце, якая у нас тут вёска. Так. Хтосьці мне грошы хоча даць, да? Так. Ды блін. Ды блін. 6.
8 просто. З 8 толькі адна спрацавала. Карацей, з 3 дэталяў. Што? Яно не падае? Мне чамусьці ўсё жыццё здавалася, што яно падае і больш не аднаўляецца. А яны прыйшлі, пабудавалі. Ладно. Бывае. Так, покажите жабраков. Я хочу бачить всех. Есть там хто? Нема. Будаўнікоў быццам бы хопіць, каб і на карабель наш селі, і ўжо заставіся абараняць, ну, то бок трымаць катапульты. Бо мы зараз трымаемся толькі з-за таго, што ў нас ёсць катапульта. І ферма вельмі побач. Ніколі яна так зручна не знаходзілася. Ці я іх, магчыма, неправільна выкарыстоўваў. Таксама ёсць такі варыянт. Малайчыны. Просто все грошы ад вас лепшыя. Так, давайте поглядзім, як тут... О, сёння ціхая ноч. Выдатна. Так, ну давайте гандаль. Так, за жабраками. Наконт таго, што мы ўвогуле іх клічу жабракі, бо калі пад іх пад'язджаеш, яны тыпу руку цягнуць, каб ім далі грошы. Таму жабракі. На той выпадак, калі хтосьці думае, што я зняважліва да іх. Гэта аб'ектыўна жабракі. Так, грошы. Хто тут у нас працаваў лепш за ўсіх? Няма грошай. Ну, добра. Оп, стаять. Так, будаўнікі, сюды, гэц. І паглядзець, ці ўзяў хтосьці зброю. Ну, калі гэты жабрак зноў не пойдзе браць зброю. Давайте сашыць за ім, куды ён пойдзе. А, не. Добра, ладно, жыві. Оп, хорош. Гроші? Гроші? Не. Ну, не, дык не. Доўга будуецца карабель. Грошы у нас на самай справе не так шмат, як я разлічваў. Таму плюс-мінус яшчэ хвілінак 20. Пагуляць і можна скончыць серыю. Зноў як. На самай справе вельмі падабаюцца піксельныя гульні. Таму калі вы ведаеце зноў жа тое, што я магу пагуляць піксельнае, абавязкова прапануйце. І вось як яшчэ некалькі. Будзем намагацца прайсці гэтую гульню, але калі не атрымаецца, можна будзе і штосьці іншае пашукаць. Таму, калі штосьці падобнае ёсць, абавязкова пішыце ў каментары. Оп, сюды. Оп, ой-ой-ой. А хто гэта у нас тут? Грошы не аддае. О! Ужо добрыя часткі караблю пайшлі. Давайте, хутенька. Павінны паспець. Людцы, давайте. Все, втекаем. Так, ну, скажу я вам. Войска на тых же самых вежах. Агулам ужо 3 чалавекі. Не тое, каб гэта прям шмат, але...
Даволі моцна. Але я не памятаю, колькі будзе на караблі. Катапульта. Бэм. Блин, шмат. Ой-ой-ой-ой-ой. Просто лепшие. Ну хіба ж можна так добре гуляти? Опа-на. Хто тут халтурить? Чому вони яшчэ живые? Треба будзе на всякі выпадак умацаваць сцену. Гандль. Так, за жабраками адразу. Целых два. Уф. Прыемна, сюды молоды. Так. Ці варта мне палепшаць вежы? Вось з чым пытанне. Зараз і наступным разам. Зараз паглядзім, што там будзе. Ну так, будуюцца яны даволі доўга. Добра, што я пачаў гэта з самай раніцы. Я бачу, хтосьці грошы хоча мне даць. Хтосьці хоча. Можа, вось гэты самы хуткі? Ладно. Ну-ка, як выглядае? Ой-ой-ой-ой-ой. А з вежы яны ўжо уцякаць не будуць. Атрымліваецца, мінімум 3 у нас застаецца тут. 3 плюс тыя, што з катапультамі. Ўжо няблага, шчыра кажучы. Зноў жа плюс новыя лучнікі. Вось. Яшчэ 2. Павінна хапаць. Для абароны ўжо. Ну-ка, яшчэ хто-небудзь? Так, хто... Ой, хутка і ў гэтага. Будзе ўраджай, будуць яшчэ грошы. Ну, пару можна сюды ўкінуць. Што за музыка? Чаму так напружана? На самай справе цяпер хутка будуюцца. Такія вялікія кавалкі. Можа і паспеем. Так, давайте, хлопцы. Дадому. Што па грошах? Не, войска выдатнае. Войска павінна вытрымліваць. Засталася толькі палепшыць яшчэ вось гэтую вежу. І быццам бы можна ўжо ўсе грошы будзе закідваць і ў карабель. Наконт агароджы... Ну, не ведаю. Яна па коштах, блін, як і вежа. Але наўрад ці яна такая ж карысная будзе. Ой, мінус 2 маски. Адразу. Все. Ой-ой-ой, мінус 2 маски яшчэ. Давайте. Хлопцы, давайте, блин. Вось так. Нават не паспелі адгрызці кавалак. А тут? А тут, блин, нават з палепшанай вежай халтуршчыкі нейкія. Халтуршчыкі, бліна. Так, гандль. Сюды.
Ой-ой-ой, ідеально. Ідеально просто. Магчыма, нават хопіць на жабрака. Ну, дакладна хопіць, галоўнае, каб ён быў. Адзін ёсць. Нават два ёсць. Так, каго нам не хапае? Ой-ой-ой. Паважабельна. Сумна яшчэ, што мы будзем плыць у іншы бок. Ну, у далёкі. Карцей у левы бок. У правы яно было б крыху бліжэй. Прыемна. Бэмс. Все, палова корабля ўжо гатовая. Так. Тут хапае. Хапае. Вось не ведаю. Не, чацвёртае. Чацвёртае поле магчыма не атрымаецца. Так, хто там мае грошы трымае? Все по кавалку взяли, ты гляди. Оп. Так, 4. 2 пойдзе со мной, 2 на катапульты, і 2 яшчэ тут. Працоўных быццам бы ўжо хопіць. Ага, і 2 з гэтага боку. Блін, іх 3 штукі атрымліваецца. Вольных. Тыя, якія нідзе не занятыя. Атрымліваецца, трэба наняць яшчэ аднаго працоўнага, і астатнія ўжо будуць паляўнейшыя. Ось тут 2 на катапульты. 1, 2, 3. Быццам бы туды. Яшчэ один забіўся, так ці не? Раз, два. Быццам бы не хапае. Яны цяпер все ў масках, блін. Ну куды ты страляеш? Ну, ты ж заўсёды лепшы быў. Мужики, блин, собрались. Жесть. Карацей, каб не вежа, ніхто б не вытрымаў. Я боюся, виж, что... ну а тут нарэшце справіліся. Ладно. Абышлося і добра. Так, яшчэ аднаго працоўнага. І астатнія грошы все закидываем. Вось у гэта. Что по грошах? Опа. Блин, ледве не забыўся про Ганю. І ты не нагадаў, банкір. Павінен сашыць за маімі грашыма. Так, 4 іх тут. 2 на катапульты, 2 за так.
И тут раз, два, три, четыре. Все. Теперь хапай. Чатыры быццам бы пойдуць на карабель. Галоўнае, каб не больш. Бо калі больш мы... Карацей, калі падчас нападу не будзе працаваць катапульта, можна просто быць на скончанні гульню. Я ўсё бачу. Глядзі, мне працоўны. Так, на карабель. Добра. Так, што за гукі? Зноў нейкая мелодыя. Ладно. Няма грошай, бліна. Трэба жабракоў набіраць. Два жабракі, блін, стаяць. Трэба дапамагчы ім. Мне чамусьці здаецца, што мы не так ужо і ўпэўнена трымаем нашае каралеўства. Бэмс. Так лепш лісці. Хто іх ведае? Які ў іх хітбокс? Бэмс. А, я адзін гэта бачу? Я так и ведал, что будет некая фигня. Просто 2 штуки. Минус 2. И он забрал их. Раз, два. Добра, мы их выратавалі. Добра. Зброя ім зноў не спатрэбілася, але вы бачылі гэта? Прилетела просто нейкая фигня. Пошла забирать моих хлопцев. А як будаваць карабель? Тут же патрэбна мільярд гэтых лучнікаў заўсёды, каб яны нікуды не ўцякалі. І вёсак побач я не памятаю дзе. Так, у левы бок мы уже бегалі. Трэба знайсці з правага боку. Каб было больш насельніцтва, таму што калі такая фігня будзе прылятаць, гэта не смешна. Мне патрэбны ўсе жабракі з гэтай карты. Так. Эп-оп-оп-оп, грошыкі. Так, пару штук сюды. Так, дарэчы, вось яшчэ такое пытанне, калі хтосьці... Ай. Калі хтосьці глядзіць цалкам. Пытанне наконт назвы серый. Як вы лічыце, ці патрэбна нейкая трапная назва? Ну, то бок каб прыцягвала ўвагу. Зноў жа, хто будзе на гэта глядзець, но... Але ж... Просто... Оу, птушкі. Просто цікава ваше меркаванне. Так. Вось. Тут адкуль яны з'яўляюцца. Цікава, калі я за яго забегу. Яны будуць з'яўляцца ці не? Стоп. Што? А, гэта мост. А магчыма, і там быў мост? Столькі пытанняў, чаму я далей не пабег? Коні. Коні. Я занадта далёка, мне цяпер страшна.
Блін, гэта я такую фігню зрабіў. Прывіды іх абавязкова зловяць. Якую я фігню зараз зрабіў. Спадзяюся, ён зараз не ўключыцца. Калі ласка, не ўключайся. Пачакай, пакуль я дабегу до замка. Забирай жабраку. Там 2 штукі. Так, жабракі, карацей кажучы, ніяк, у іх ніяк не атрымаецца дайсці. Атрымліваецца, у нас толькі одна вёска, адкуль яны можуць прыйсці да нас. Бегчы, бегчы, бегчы. Так, мы ўжо блізка, мы ўжо дзесьці блізка. Яшчэ крышачку. Зусім крышачку. У каго тут грошы мае? Давайте, давайте, скидываемся. Не глядите мне. Давай, давай, правильно, за зброю, все за зброю. Ніхто просто так тут не жыве. Так, быццам бы няма. Магчыма, тыя 2 жабракі зараз патрапяць да нас. Гэта будзе вельмі выдатна. І трэба будзе час ад часу ўключаць гэтую фігню. Бо мне здаецца, гэта штосьці на паляпшэнне. Так. Хлопцы, вылазіце. Напружана як все. Так, і хутка ўжо трэба серыю скончыць, бліна. Толькі гульня пачалася. Добра. Дабудуем апошні радок. Калі ураджай хутка будзе. Можна будзе. Во. Да, дабудуем апошні радок. І ўжо можна будзе скончыць серыю. Так. Раз, два, три. Вось яшчэ 2 дэталькі. Напэўна, зараз з'явяцца грошы. Давай, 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 давай. Я вельмі чакаю грошы. Я спадзяюся, тут няма як у нейкіх Don't Starve яшчэ перыяду. Ну, то бок, зіма, вясна, лета, восень, вось гэтае ўсё. Таму што без фермаў я б тут нічога не прайшоў. Ой-ой-ой-ой. Як своечасова. Вось. Апошнюю ноч перажыць. Жабракі дайшлі, дарэчы, да нас ці не? Тыц, тыц. Гатова. Яны дзесьці вось тут толькі будуць ісці. Ха! Ну так. Як веду. Атрымліваецца, кошт кожнага жабрака з той далёкай вёскі, гэта мінімум 2 залатыя. Добра. Вось апошняя ноч, і можна будзе скончыць. Банкір. Гандаль. Блін, я про гандаль забыўся. Мужик, мужик. Што ж ты так тут стаў? Я зусім забыўся про гандаль. Зараз паглядзім, як мы трымаемся. Так, зброя. Зброя, зброя.
Мужики, давайте худший. У вас же отрымается, я верю в вас. Ага, не отрымалось. Вот глядите. Оп, минус жабрак и минус копейка. Эх, неприємно, конечно. А, яны на шмат лепш страляюць, калі ўключана тая фігня. Вы бачыце? Туды абавязкова трэба заносіць грошы. Прям... Где яшчэ один? Не бачу, дзе ён ходзіць. А, вось ён. Блін, яна прям працуе. Все, давай гандаль. Абавязкова туды трэба заносіць грошы. Жабракі. Все. Ну, у наступнай серыі будзе все больш бадзёра. Вось. Выдатна. Так. Што ж, людцы, дзякуй всем за прагляд. Спадзяюся, вы пакінеце каментары, каб я мог на іх адказваць. І вось у наступнай серыі мы ўжо будзем рухацца далей. Напэўна, паспеем дабудаваць карабель. Яшчэ раз дзякуй за прагляд. Не забывайце далучацца да каналу. Всім да сустрэчы.